На гэтым тыдні Александр Лукашенко падпісаў маштабныя змены ў адміністрацыйны кодэкс, які афіцыйны Менск называе крокам дзеля абароны традыцыйных каштоўнасцяў. Дакумент, які закранае больш за 150 артыкулаў, уводзіць пакаранне за так званую прапаганду ЛГБТ, змены полу і добраахвотнай бяздзетнасці, вядомай як child-free. Асаблівую занепакоенасць праваабаронцаў і міжнародных структураў, у тым ліку Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, выклікала тое, што ў артыкуле 19.16 улады паставілі ў адзін шэраг гомасексуальныя стасункі і педафілію. Эксперты зазначаюць, што такая фармулёўка не толькі дыскрымінуе ўразлівыя групы, але і фактычна крыміналізуе дыскусію аб правах чалавека і рэпрадуктыўным выбары, робячы межы дапушчальнага ў публічнай прасторы максімальна размытымі. Ідэалагічная глеба для гэтых зменаў рыхтавалася даўно. Тэма сексуальнай арыентацыі, сямейных мадэляў не раз станавілася аб'ектам эмацыйных выказванняў фактычнага кіраўніка краіны. Яшчэ ў сакавіку 2023 года Александр Лукашенко агучыў сваё бачанне гэтай, на ягоную думку, праблемы. Девчонок, вот я как президент, я прощаю. Беру на себя эту вину и на вас, на мужиков. Значит, мы не досмотрели. Значит, мы где-то не доработали в чем-то. Значит, они начинают там... Ну, вы знаете, что такое в физическом отношении лесбиянство. Что касается геев, ну, это извращенцы. Это мерзость последняя. Рожайте, тебе еще минимум одного осталось. Асноўны аргумент уладаў на карысць забаронаў – дэмаграфія. Лукашенко не раз падкрэсліваў, што любыя нетрадыцыйныя мадэлі стасункаў непрымальныя, бо яны, на ягоную думку, супярэчаць выжыванню нацыі. Никакой пропаганды этих отношений, никакой пропаганды быть в обществе не должно. Почему? Ответ очень простой. Еще, Сергей, ни один мужик, как ты знаешь, не родил. Аднак заклікі прытрымлівацца класічнага трэнду кантрастуюць з прыватным жыццём самога падпісанта закону. У Беларусі азначэння традыцыйных каштоўнасцяў у заканадаўстве няма, а прыклад найвышэйшага кіраўніцтва цяжка назваць эталонам кансерватызму. Полушутка. Афіцыйная біяграфія Александра Лукашэнкі застаецца закрытай для незалежнага маніторынгу. Ягоная жонка Галіна Радзіонаўна не паказвалася на публіцы разам з ім дзесяцігоддзямі. Склад сям'і дыктатара выклікае пытанні. Калі старэйшыя сыны маюць афіцыйны статус, то малодшы сын Мікалай з'явіўся на свет без прадстаўлення ягонай маці. Але кола сям'і можа быць яшчэ шырэйшым. Паводле расследавання праекту бюро, у 2000 годзе у Лукашэнкі магла нарадзіцца пазашлюбная дачка Крысціна. Гісторыя вядзе да ягонай былой асабістай цырульніцы Сняжаны Моцнай. У пасведчанні аб нараджэнні дзяўчынкі бацькам значыцца Александр Рыгорович Моцны. Аднак чалавека з такім імём у пашпартнай базе Беларусі не існуе. Спецыялісты па антрапалогіі твару, да якіх звярнуліся журналісты, адзначаюць відавочнае падабенства дзяўчыны да Лукашэнкі. Яшчэ адзін аспект, які выклікае дыскусіі, атачэнне Лукашэнкі з маладых жанчын, пераможцаў конкурсаў прыгажосці. На афіцыйных імпрэзах і хакеі побач з Лукашэнкам часта відаць дзяўчаты, розніцу ў веку з якімі часта складае больш за 50 гадоў. Фармальна гэта не падпадае пад артыкул аб педафіліі, бо гаворка ідзе пра паўналетніх асобаў. Тым не менш, такая мадэль паводзінаў супярэчыць традыцыйным нормам, якія навязваюцца астатнім грамадзянам. Выходзіць, што дзяржава патрабуе ад грамадства маральнай стрыманасці, у той час, як на палітычным алімпе дэманструецца лад жыцця, далёкі ад класічнай сям'і. Это ж тема абсолютно закрытая. Ці могуць адміністрацыйныя забароны вырашыць дэмаграфічную праблему? Даследаванні Цэнтру новых ідэяў паказваюць, што рашэнне нараджаць дзяцей беларускі прымаюць, зыходзячы з прагматычных фактараў. Галоўныя перашкоды – эканамічная нестабільнасць, нізкія даходы і, што асабліва важна ў апошнія гады, пачуццё небяспекі. Новыя забароны яшчэ больш збліжаюць Беларусь з прававым полем Расіі, дзе падобныя законы сталі інструментам маштабных рэпрэсіяў.
Замест падтрымкі сем'яў дзяржава выбірае шлях кантролю за прыватным жыццём. Гісторыя паказвае, што спробы рэгуляваць сумленне і ложак грамадзянаў праз штрафы рэдка умацоўваюць каштоўнасці. Хутчэй яны паглыбляюць прорву паміж грамадствам і ўладай, якая спрабуе навязаць іншым правілы, якіх сама не прытрымліваецца. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Апошнія закручванні гаек і гаворка не толькі пра гэты закон аб традыцыйных каштоўнасцях, але і таксама экстрэмісцкай арганізацыі прызнання Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Іншыя дэталі мы абмяркуем. Ну і далейшыя перспектывы агулам развіцця падзей у нашым рэгіёне ў кантэксце тупіка вайны ва ўкраіне мы абмяркуем з нашым першым спікерам. Рыгор Ніжнікаў, Фінскі інстытут міжнародных дачыненняў, з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вітаем вас, пан Рыгор. Добрый вечер. Так, ну пачнем ад нашай унутранай справы кухні палітыкі. Вось толькі што мы пабачылі, як улада раптам пачала апеляваць да традыцыйных каштоўнасцяў. На ваш погляд, гэты закон, змены ў заканадаўства, яны, гэта як даніна вось этой Расіі, так, маўляў, мы з вамі, мы ідзем за вамі. Ці ўсё-такі гэта ўласны нейкі шлях да таталітарызму Менска асобны? Я думаю, што можна разглядаць гэта як два ўзаемазвязаныя чыннікі. То бок мы бачым, што для гэтага рэжыма ўжо не проста, ён ужо не аўтарытарны, гэта мы можам казаць. Ён ужо далей развіваўся ў негатыўным накірунку. То бок можна казаць, што гэта нейкі гібрид паміж зараз аўтакратычнымі таталітарным рэжымамі, дзе, як вось добра было сказана ў сюжэце, ўжо не хапае проста апрэсія, трэба ўмешвацца і пераробліваць людзей. Таму я лічу, што є такі запыт самого боку Мінску. Ну і, конечно, той факт, што расійскі ўплыў не з'яўляецца вельмі важлівым чыннікам, што трэба рухацца нага ў ногу з Масквой, каб Масква лічыла таксама лукашэнкаўскі рэжым лаяльным і таксама зручным для маскоўскіх мэтаў. Гэта таксама штурхае Мінск на такія даволі непапулярныя меры ў беларускім грамадстве. Думаеце, дойдзе таксама і да інтэрнэта, да тых абмежаванняў, которые цяпер існуюць у Расіі? Ну там чакаецца не поўнае блакаванне, так, но але штосьці блізкае да паміж Кітаем і Паўночнай Карэяй. Вось думаеце, аж так глыбока і далёка зойдзе вось гэтае перайманне з боку Расіі таталітарных практык? Тут пытанне рэсурсаў, ну і таксама той факт, што, разумееце, ўсё-такі ў Расіі справа трохі ў іншым, бо у іх інтэрнэт дэцэнтралізаваны. То бок больш пытання не ў тым, што і як яны кантралююць, гэта, вядома, вельмі важна, а пытанне ў тым, як будуць падзеі, як у Беларусі ў 20-м ці ў Іране некалькі месяцаў таму, як гэты інтэрнэт проста выключыць, каб не было ніякіх. І вось у Беларусі гэта робіцца даволі проста, як кажуць спецыялісты, 2 рубільнікі, 2 разы нажаў і все гатова. У Маскве, у Расіі так не было магчыма зрабіць, а зараз яны робяць інфраструктуру, каб усё гэта працавала належным чынам. Але той факт, што мы ўсё менш і менш будзем мець свабоду ў інтэрнэце, я думаю, гэта так пытанне часу. Ну вось, і ці не ёсць гэта акурат адной з той высноваў венгерскіх падзеяў, так званыя венгерскія ўрокі для Александра Лукашенка, мінус адзін саюзнік, ну, асноўны такі, бадай, саюзнік, так, у краінах Еўразвязу. Ну і вядомы украінскі аналітык Віталь Портнікаў вось параўняў падзеі ў Венгрыі з беларускімі ў 2020 годзе, маўляў, і там была спроба электаральнай рэвалюцыі, то бок рэвалюцыі праз выбары. Ну і у Беларусі гэта не пракаціла, таму што Лукашенко не меў такіх абмежаванняў, як Орбан, ужываючы сілавыя структуры супраць свайго ж народа. Вось, ну і таму Орбан, маўляў, вось прайграў, ну а Лукашенко цаной крыві, але гэтую рэвалюцыю задушыў. Як вы думаеце, ці неяк вось падзеі ў Венгрыі паўплываюць на далейшую палітыку Менску? Па-першае, я згодны з гаспадаром Портнікавым. В нейкім сэнсе, канешне, галоўнай прычынай, чаму Лукашенко застаецца і застаўся пры ўладзе, гэта тое, што сілавікі працавалі. Той самы можам казаць не толькі пра Вугоршчыну, а таксама пра Украіну у 13-14 годзе, напрыклад, калі б сілавікі Януковіча былі
цалкам на баку Януковича, Еўрамайдан бы патапілі бы ў крыві. Таму дзякуй Богу, што гэтага не было. Але все ж таки паміж нават такой электаральнай сістэмай Орбана з усімі яго несвабодамі і Беларусю нават 20-го года все ж таки прорва. То бок у нейкім сэнсе я лічу, што зараз так тым больш, таму зараз Лукашенко ў Угоршчыне няма чаму вучыцца, просто той бок, што ён ніколі зараз, я гэта навучыў яго 20-й год, не дапусціць таго, каб выбары былі выбарамі. Вось былі выбары так званыя ў 25-м годзе, мы ведаем, як яны прайшлі. Вось гэта будучыня так званых выбараў пры Лукашенко і не дапусціць ніякай магчымасці, каб з'явіўся нейкі другі Лукашенко, які будзе казаць тыя рэчы, якія будуць даспадобы грамадству, лепшым ён. Таму тут уже выбараў пры Лукашенко уже не будзе. Спадар Рыгор, ну, все-таки мы застанемся яшчэ пры вось гэтым Орбане. Ці тое, што ўжо мінус адзін саюзнік, можа зробіць больш згаворлівым Александра Лукашенко для Захада, перад Захадам, так, менш уже такіх партнёраў, которые бы маглі падтрымаць. Так, застаецца Дональд Трамп, але, ну, Лукашенко ў інтэрв'ю Russia Today конкретно сказаў, што я не ваш сукін сын, не іх сукін сын, так, кажучы пра Захад. У дадзенай сітуацыі вы бачыце перспектывы, каб і Лукашенко, нягледзячы на сваю жорсткую, ўсё больш жорсткую унутраную палітыку, ішоў на нейкія кантакты з Захадам? Дарэчы, не. Вось я лічу, што калі мы кажам пра адзіны урок, які Лукашенко вывучыў па угорскіх падзеях, то гэта тое, што нельга ніяк Маскву пакінуць сабе без дапамогі Масквы. То бок, каб і сілавікі, і Масква заўсёды былі на яго баку, і таму неяк дратаваць Маскву ён ніяк не будзе. Вось такія рызыкі яму не патрэбны. А што датычна Угоршчына, не была саюзнікам, а Захада, ну, я думаю, што, опять же, пытанне ў тым, што ён, як, разумееце, такі вось беларускі аятола, ён гатовы размаўляць з тымі же амерыканцамі і еўрапейцамі на сваіх умовах. Вось, дайце мне, што я жадаю, я вам трохі там нешта, але вось ніякі армузскую протоку я відчыняць не буду, то бок толькі на маіх умовах. І вось гэта тое, што ён, я думаю, яго гэта яшчэ раз навучыць, і хай гэты дыялог загнецца, але толькі на маіх умовах я буду гатовы ісці, што не дакладна, не прымальна для Еўропы. Ну, гэта хутчэй ўжо тады іранскі урок для Лукашэнкі атрымліваецца, так, бо ён сапраўды пасмялеў, што гэты бліцкрыг у Трампа не атрымаўся, і гэта яму дадало. На гэтым інтэрв'ю гэта было. Відаць, таксама на гэтым жа інтэрв'ю ён заявіў, што пра тое ж, вот, вы кажаце, што да, на сваіх умовах ён гатовы размаўляць з Захадам. Цікава пра што? Бо, вось, кажучы пра амерыканскую здзелку, вялікую здзелку, так званую, санкцыі, сказаў ён, санкцыі, палітвязні, гэта дробязь. Там іншыя пытанні трэба урэгуляваць. Цытаты канец. Якія гэта могуць быць пытанні апроч санкцый і палітвязняў? Пра што на кану перамову паміж Лукашэнкам і ЗША, так, в цэлым? Я думаю, што, разумееце, гэты дыялог можа цісці як вось той жарт пра бліцкрыг, што самае цяжкае ў бліцкрыгі, гэта пратрымацца першыя 4 гады. Вось і такі у нас будзе дыялог. А што ён зараз прапановвае, гэта, вядома, новую архітэктуру бяспекі ў рэгіёне. То бок вось тое, што яна будзе, вось як Масква ў 21-м годзе казала, што не хацеце, каб мы уварваліся в Украіну, то вось нашы тэзісы. То і Лукашенко будзе зараз таксама казаць, што вось трэба мне новая архітэктура бяспекі, вось каб вы і мяне, і Маскву там далі нейкія гаранты. Ну, я думаю, вось менавіта пра гэта ён і будзе казаць. Гаранты для Менску і Масквы, а не асобна там для Беларусі нейкія гаранты. Не, конечно, то бок ён будзе спадзявацца, што той факт, што пры новай архітэктуры бяспецы, дзе Беларусь будзе удзельнікам, гэта дае яму ўжо той статус, які... І прытым гэта ж будзе пытанне толькі пра Беларусь, таксама і пра Украіну. Ён все будзе гэта ў адзіны кошык скідваць, і я думаю, гэта таксама тое, што у Маскве так гэта таксама на гэта глядзяць даволі пазітыўна. Ну вось, то можа таму і мы маем з Кіева, акурат з Украіны, такія рэакцыі вельмі, ну, можа нават троху дзіўныя, бо вельмі спачатку Зеленскі Владзімір, а пасля і быў міністр замежных справаў Кулеба, заявілі пра нейкае рыхтаванне ўваходу ў вайну Беларусі, беларускіх войскаў.
ніякіх дэталяў не паведамляюць, нам таксама невядома, каб нейкія змены радыкальныя адбыліся за апошнія тыдні, за апошнія месяцы на гэтым кірунку. Гэтыя заставы на памежжы, яны пачалі яшчэ ўзводзіцца з пачаткам вайны, вось цяпер завершыліся. На вашу думку, што гэта за гульня з боку Кіева, што яны так крычаць алярмізмам, можа нават, можам так сказаць, што это алярмізм пэўны, што вось Беларусь можа ўвайсці вайну. Ці сапраўды пад нешта пад гэтым хаваецца? Тут я бачу две рэчы. Першае, это тое, што Украіна была неспакойна тым, што вось пачаўся гэты былі здвігі да Лукашэнкі з амерыканцаў, і таму яны актывізаваліся з пачатку гэтага года. Пачалась нейкая палітыка да Беларусі, гэта добра. А вось другая частка, это тое, што я лічу, што гэта памылка Украіны, то бок я бачу такім у больш шырокім сэнсе, што Украіна зараз сёння кажа у прынцыпе пра небяспеку як напада Расіі, так і тут мы бачым і Беларусі на Еўропу. І вядома, што, канешне, да гэтага трэба быць падрыхтаванымі і рыхтавацца, але ж калі гэта проста так казаць, што глядзіце, яны нападуць на Эстонію, на Літву, на Польшу ў нейкім годзе, я думаю, гэта контрпрадуктыўна для дзеля справы Украіны і яе незалежнасці. Вось тут я лічу, трэба больш на гэта шчыльна ў краіне паглядзець, што якім менавіта вынік гэты алармізм мець будзе ў Еўропы на падтрымку Украіны. Вось калі казаць пра алярмізм, і вы ўжо закранулі гэты напад магчымы на балтыйскія краіны, Эстонію, мы маем пэўныя фактары цяпер, так, няхай тыя венгерскія падзеі у бок, так, але мы маем тупік на украінскім фронце, ўжо відавочна, так, не толькі для глыбокіх вайсковых экспертаў, але для і нашай аўдыторыі, так, і магчыма электарата таго ж Пуціна, так, і гэтак далей. Ці сапраўды вось у кантэксце этого тупіка на украінскім фронце вы бачыце рэалістычным сцэнар нейкіх вайсковых правакацый, нейкіх вайсковых дзеянняў на тэрыторыі еўразвязу з боку Расіі? Ці это сапраўды што хаваецца за гэтымі пужалкамі? Па-першае, я лічу, што, разумееце, канешне, правакацыі будуць, яны ўжо є, да? Тут мы можам казаць. Гэта памозе Беларусі. Другое, канешне, в прынцыпе, ўсё і Беларусі, вось то, што там у Паўночным моры робіцца, і гэта ўсё гібридныя атакі, яны робяцца, і яны, канешне. Другое пытанне, ці є ў Расіі зараз рэсурс на тое, каб атакаваць НАТО. То бок я лічу, галоўны чыннік на сённяшні дзень гэта чи НАТО з'яўляецца паяздольным альянсам. Пакуль яно з'яўляецца, як сёння, хоць Трамп і ставіць пад яго пад пытанне, Расія атакаваць не будзе. Канешне, калі мы там будзем мець сітуацыю, дзе НАТО ўжо не існуе, то тут, канешне, адчыняецца вакно магчымасцяў, і шмат якія сцэнары становяцца не гіпатэтычнымі, а даволі рэалістычнымі. Пакуль гэтага няма, я лічу, што Украіна робіць памылку, бо калі яны кажуць для еўрапейскіх урадаў, што вайна ў Еўропе пачнецца, не гледзячы на тое, што вайна в Украіне будзе працягвацца, то гэта тыя ўрады, якія хацелі б дапамагаць нават больш, будуць лічыць, што рэсурсы патрэбны заставацца ў Еўропе, каб рыхтавацца да гэтай атакі. А для праварадыкалаў, якія хочуць прыйсці да ўлады, яны будуць казаць, што а вось глядзіце, нават Украіна кажа, што на нас нападуць. То давайте дамаўляцца заўтра з Масквой, галасуйце за нас, мы адмовімся ад падтрымкі Украіны. То бок тут пытанне, я лічу, што трэба трохі пераглядзець гэтую тэзу, каб самім сабе не нашкодзіць.